У мінулым годзе ў параўнанні з папярэднім у вобласці нарадзілася на 2605 дзяцей менш. Спецыялісты звязваюць гэта з дэмаграфічным правалам 90-х мінулага стагоддзя. Менавіта гэтае пакаленне ўступіла ў фертыльны ўзрост. Аднак і памерла на 324 чалавекі больш. Між тым, удасканаленне матэрыяльна-тэхнічнай базы медыцынскіх устаноў усё ж дае вынікі. Адкрыццём ангіяграфічнага комплексу ў Пінску ў 2017-м вобласць наблізіла экстранную дапамогу да жыхароў усіх рэгіёнаў. Ввиду того, что эти наши котлабы, такие, скажем, центры кардиологической помощи, которые развиты у нас в 3 регионах, это Брест, Барановичи, Пинск. И сегодня доступность помощи экстренной при острокоронарном синдроме у всех жителей Брестской области одинаковая. И проработав этот год, мы заметили, что есть снижение как смертности и летальности от острого инфаркта миокарда, от ишемической болезни сердца, от острого нарушения мозгового кровообращения. Актуальная задача на гэты год – укараненне ўрачоў агульнай практыкі. Яны павінны разгрузіць вузкіх спецыялістаў. 162 тэрапеўта па такім прынцыпе ўжо працуюць. Яшчэ каля сотні прыбудуць у рэгіён летам па размеркаванні. 15 января в Гродно 25 человек с области уехали переобучаться на врача общей практики, и еще уедет более 70 человек. И если мы это обеспечим, значит, такое обучение и просто замену специалиста, терапевта врачом общей практики, то как поставлена задача по государственной программе «Здоровье народа и демографическая безопасность» к 2020 году на 100% перейти по принципу врача общей практики, мы это спокойно сделаем, без всякого какого-то ажиотажа. И все люди будут трудоустроены, просто переобучены на оказание помощи на таком уровне. Чтобы было правильное понимание, никто их отменять не собирается и упразднять эти категории врачебных наших кадров. Но первый доступ или первая встреча пациента с доктором должна носить достаточно широкий характер, и доктор должен иметь представление о том, что он с этим пациентом должен сделать. Што тычыцца ў цэлым забяспечанасці галіны кадрамі, то на сёння, па словах кіраўніка абласнога ўпраўлення аховы здароўя, кадравы дэфіцыт ліквідаваны. І на фоне іншых рэгіёнаў Брэсцкая вобласць забяспечана лепш. Сёння тут каля 7 тысяч спецыялістаў з вышэйшай адукацыяй і 17,5 тысяч сярэдняй спецыяльнай. Аліса Грыгарчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».